Шановныя сябры, паважаныя юбіляры, вучыцца ў лепшай ВНУ краіны выпадае далёка не кожнаму. І я вельмі ўдзячны лёсу, што меў такую магчымасць быць студэнтам БДУ. Тым больш, калі мы гаворым пра універсітэт, з якога пачыналіся многія навучальныя і навуковыя установы нашай краіны. Універсітэт, з якога па сутнасці пачыналася беларуская дзяржаўнасць. БДУ я абавязаны многім, запамінальнай маладосцю, прафесійнымі ведамі і, канешне ж, дарагімі мне людзьмі. З пазіцыі пройдзенага часу добра разумею, што менавіта універсітэцкія гады фарміруюць твой маральна-духоўны падмурак, твае жыццёвыя і прафесійныя каштоўнасці, тваё сённяшняе стаўленне да многіх працэсаў. Закладзенае тады застаецца з табой на ўсё жыццё. Таму я вельмі ўдзячны БДУ, выкладчыкам факультэта журналістыкі за тыя цудоўныя гады, якія прайшлі ў стенах Белдзярж універсітэта. Я шчыра віншую ўсіх са знакавай датай, са 100-гадовым юбілеем і жадаю родны альма-матэр трывала захоўваць свае слаўныя традыцыі, штодня імкнуцца да развіцця і як мага далей заставацца вядучай ВНУ краіны, яе гонарам і апорай. З юбілеем БДУ.